Раздел 26. Над Вільняй павольна плыў звон. Званілі ў праваслаўных цэрквах, званілі ва ўсіх касцёлах ад вострай брамы да Антокаля. Пад гэты звон, які зусім не пасаваў да празрыстай вясновай лістоты, пакідала горад брычка, у якой, заціснутая між чамаданамі і кофрамі, сядзелі два, цяпер ужо шасцікласнікі-хлопцы. Пан Юры, збіраючыся ехаць з Вільні на ўвесь час, дабіўся ад папячыцеля вучэбнай акругі дазволу, каб сын і Мсціслаў здалі экзамены датэрмінова. Яны і здалі, з вышэйшымі адзнакамі па ўсіх дысцыплінах. У апошні момант пан Юры, лаючыся, паведаміў хлопцам, што губернскія дваранскія справы прымушаюць яго на тыдзень затрымацца ў Вільні і што ім давядзецца, каб не мазоліць вачэй сябрам, якія ўсё яшчэ пацелі над вакабуламі ў святаянскім гімназічным падвор'і, ехаць адным пад наглядам Халімона Кірдуна. Грэх сказаць, але сябры ўзрадаваліся і абставінам пана Юрыя, і падарожжу. Загорскі бачыў гэта, але апраўдваў хлопцаў. Што зробіш? Больш за ўсё на свеце маладосць любіць самастойнасць. Сам быў такі. Ведаў, што лепшы спосаб выхавання маладых людзей даць ім магчымасць думаць і жыць, як хочуць ва ўсіх выпадках іхняга жыцця. На дарогу ж з кісцянём не пойдуць, кулю сабе ў лоб не пусцяць, ну і добра. А астатняе ўжо ад Бога, які жыве ў кожнай добрай чалавечай душы. І гэтымі сваімі паводзінамі дабіўся таго, што хлопцам стала пакутліва сорамна за свой эгаізм. А ў хвіліну, калі тройка ад'ехала ад пад'езда наёмнай кватэры Загорскіх на нямецкай вуліцы, Алесю стала зусім дрэнна і ніякава. Бацька стаяў на тратуары, такі няшчасны, яго так у вачавіткі брала за сэрца звычайная зайздрасць, што Алесь скочыў з брычкі, падбег да яго і абняў. «Ды што ўжо там?» — ніякава казаў пан Юры. «Едзь, сыне. Праз тыдзень буду. Разумееш, не люблю я вялікіх гарадоў. Цесна тут. Муры душаць. Узімку яшчэ нішто, а летам прачнешся ўначы. А на грудзі табе нібы Гедымінаву гару насыпалі. Ат, лухта. А ў нас там ветер. Бяжы, сынок, сядай». Брычка ляскатала па бруку, і Алесь бачыў на тратуары бацькаву постаць. Потым тройка завярнула на Дамініканскую. Коні нерваваліся, са званіцы сабора дамініканаў падаў густы чорны звон. Над усёй Вільняй гаварылі званы. Дамініканам праз нейкіх 100 сажняў басавіта адказаў святы Ян. Злева пацягнуліся святаянскія муры, дзе была гімназія. На другім паверсе, пэўна, якраз гадзіну таму назад селі за сачыненне малодшы Біскуповіч Ясюкевіч і цельпукаваты Грыма. Біскуповіч, пэўна, па залішняй жвавасці, псуе каторы ўжо аркуш, ягоныя аксамітныя вочы неспакойна гараць. Зноў, вядома, атрымае тройку. І не за граматыку, а за непатрэбныя і небяспечныя разважанні. У бацькоў пайшоў. Не можа, каб не ляпнуць чагосьці накшталт воины Игоря, увлекшись тем, что в наши времена называют реквизицией трофеев, не заметили за сим благородным делом окружившего их врага и начали думать об отступлении несколько поздно. Звычайно ему ставили 5 за стыль и 2 за думки. Так яно и атрымлівалася 3 с плюсом на круг.
Але на экзамене дзвюх адзнак не паставяць. Улепяць вярблюда і канцы. Прыгожы, як дзяўчынка Есюкевіч, піша нервова і трохі сентыментальна. Гэтаму чацвёрка забяспечана, калі не ўздумае разважаць аб натуры чалавека і механізме ягоных пачуццяў, у якім Карамзін разбіраўся слаба. Начытаны чорт. А за Грыму непакоіцца не трэба. Сядзіць сабе, ды сапе, ды пэцкае ў чарніле пальцы. Заўсёды яго перад чыставіком класны наглядчык водзіць у прыбіральню мыць рукі. Зараз, пэўна, строчыць трэці ліст. І, вядома, на вольную тэму. Як лепей падрыхтаваць сябе да служэння айчыне. І чаго там толькі няма. І аб маралі таго, хто рыхтуецца, і аб ведах, і аб памяркоўнасці, якая павінна зберагчы здароўе на ўвесь час служэння. І ўсё з цытатамі. Марк Аўрэлій, Сенека, Гесіёд, Трасца, Хвароба, Мсціслаў, які па легкаважнасці блытаў Платона з Плацінам, толькі здзіўляўся кожны раз. І ўсе цытаты са спасылкамі, адкуль, на якой старонцы, якое выданне. І кожная коска на месцы. Спачатку настаўнікі думалі, што ён непрыкметна і з д'ябальскім спрытам спісвае аднекуль. Наглядчык сядаў за парту побач з ім. А ён пісаў сабе ды пісаў, толькі пасопваючы. І ў першым жа сачыненні была цытата з папы Інакенція ледзь не на старонку. Калі праверылі, кожная коска была на месцы. І тады зразумелі, фенаменальная, д'ябальская памяць пры цяжкаватым і пранізлівым розуме, спалучэнне зусім ужо небывалае. Са злосці толькі знізілі ацэнку на 1 бал. Не ўжывай, праваслаўны Усяслаў Грыма, каталіцкіх, доўгіх, як пуга, злашкодных цытат. Сябрам, напэўна, цяжэй працаваць сёння. Звон плыве над Вільняй, над лёгенькімі італьянскімі арачкамі вакол двара Скаргі, над пышным франтонам святога Яна і ягонай лёгкай званіцай, што так вольна, усё танчэй і танчэй узносіцца ў неба. Як меч. Арачкам лёгка, яны халеры за 300 год такіх шкаляроў тысячы бачылі. Можна філасофстваваць аб марнасці марнасцяў. А тут не жыццё, а суцэльная задоншчына, ды яшчэ гэты звон. Звон суправаджаў брычку на ўсім яе шляху праз горад. Званіў Ян, званіў касцёл базыльянаў, плакала святая Тарэса. І нават калі горад знік, вецер яшчэ часамі даносіў да вушэй юнакоў далёкае водгулле званоў. Званы плакалі. Плакаць было чаго, хоць улады ў гэтым і не прызнаваліся, даючы загад аб імшы. Набліжаўся час расплаты за слепату, за 40-гадовую пыхатую ўпэўненасць у сваёй непераможнасці. 1 красавіка саюзнікі засыпалі Адэсу бомбамі, разлілі па яе вуліцах, садах і прычалах мора агню. Чарнаморскі флот амаль адразу страціў ініцыятыву, а потым і зусім засеў у Севастопольскай бухце і быў патоплены. Можна, канешне, зрабіць ідыёцкае дапушчэнне, што найлепшы спосаб абараніць крэпасць — гэта залажыць усе яе брамы целамі назнарок для гэтага забітых абаронцаў. Петербург прыблізна так і разважаў, забываючы, што нават дрэнна ўзброены, нават хворы, але мужны і здатны на ўсё абаронца
значна больш карысны для тых, хто сядзіць у крэпасці, чым ягоны труп у браме. Патрыёты лаяліся. Дзіўная рэч. Цяпер яны хацелі паміраць. Яны, якія падступна не хацелі паміраць пад шпіцрутанамі ці ў пятлі на верках Петрапаўлаўкі, не жадалі нават тады, калі ім даводзілі, што гэта неабходна для спакою, аднамыснасці, а значыць і велічы імперыі. Іхняе жаданне гераізму менавіта цяпер было падазронай штукай. Нядрэмнае вока занадта добра памятала, каго давялося вешаць, расстрэльваць і ссылаць 30 год назад. Крыжамі іх узнагароджвай за ўсе гэтыя барадзіны, баўцыны, студзянкі, лейпцыгі ды Парыжы, а потым вадзі вешай. Нябось сапраўдны, добранамераны патрыёт не палезе ні з шабляй на рэдут, ні ў паўстанне. Дык з ім спакайней. Лепей на вуліцы атрымаць, колькі Бог вырашыць па пысе, чым у хаце неспакайната. А атрымаць давялося ледзь не да смяротнай ікаўкі. Мала таго, што шчыкалі з усіх бакоў, ад Архангельска да Камчаткі, пачаўся закалат і ўнутры краіны. Нават бясконца біты, як казалі афіцыйныя крыніцы, загнаны ў горы Шаміль, раптоўна спусціўся з гэтых гор і лавінаю ўварваўся ў Грузію, сеючы сярод ні ў чым не павінных карталінцаў агонь і смерць. Давёў уласным прыкладам любоў усіх народаў да абажаемага манарха і адзін да аднаго. Мюрыды ўварваліся ў Алазанскую даліну, спалілі ўсё, што маглі. Іхнія коні пасвіліся ля палаца Чаўчавадзе і тапталі вінаграднікі. Іхнія рукі спрытна рэзалі бараноў ля славутай альтанкі Ніны Грыбаедавай і цягнулі ў сядло князёвін. Стогн стаяў. І так жа нечакана, як і прыйшлі, лавы адхлынулі ў горы, пакінуўшы за сабою попел і роспач. Па іх нават ударыць як след не паспелі. Гэта магло б прымусіць задумацца каго хочаш, толькі не цяперашняга гаспадара. Так мала, значыць, верылі ў моц імперыі нават напаўдзікія горцы, што ўдзерліся ў самае сэрца намесніцтва, дзе ніколі не адчувалася недахопу ў войсках. Усё тое лета нейкае небывалае трывожнае ажыўленне панавала па ўсім Прыдняпроўі. Ніхто не ведаў, чым скончыцца нечаканая з не вельмі пэўным яшчэ вынікам вайна. Знаходзіліся, як заўсёды, і аптымісты, і песімісты. Другіх, на жаль, з кожным месяцам большала, а ўвосень амаль усім стала ясна, што толькі беззапаветнай і бескарыслівай самаахвярнасцю шэрага быдла, ці бо гродзенскага, яраслаўскага і палтаўскага мужика, бітага, мучанага, апляванага, і можна растлумачыць тое, што паўдзённыя фарпосты трымаюцца так доўга. Частка маладых людзей паспешліва вербавалася ў дзейнічую, лічачы, што ў час небяспекі для радзімы іначай нельга, а зводзіць асабістыя рахункі з непрыдатным урадам можна і пасля. «Дасць ён вам іх звесці пасля», бурчэў стары вежа. «Чакайце. Былі ўжо такія, што на пасля паспадзяваліся. Спытайце ў бедалагі Ісленьева, ён вам растлумачыць. Сам бачыў». Другая значная частка моладзі лічыла, што цяпер якраз самая патрэба, каб нам наклалі па самую завязку. Прынамсі, усе ўпэўняцца,
што ні войска, ні царок, ні ўлады, ні ўся сістэма, пры якой нівы аруць не рублём, а бізуном, нікуды не вартыя. Тыя амаль адкрыта прызывалі перуны і грамніцы на галовы янычараў. «І гэтыя нішто сабе», — казаў Вежа. «Адных янычараў клічуць на другіх. Надта ўжо мы смелых дзядзек любім. Адны, як дурні, галовы ў пятлю сунуць, пад кулі падстаўляюць за святую Сафію для фельдфебеля, другія, разважлівыя, як немцы, усё чакаюць, што нехта ў іхняга ката бізун адбярэ. Набі, дзядзечка, нашага сабаку. Эх, былі вы коні, а зараз вы шкапы. Расцягнуць, маўляў, пана імператара на кабыле, а потым ужо і мы пугу возьмем, ды ударым яго па самай. Удараць яны, як жа. У кішэні, ваша радзіма. Вось яна дзе». Усе ведалі, што такое стары Вежа. Ведалі, што літасці ад ягонага языка чакаць не даводзіцца. І яшчэ, што сам ён не вельмі ведае, чаго хоча. А ён сапраўды не хацеў нічога з таго, што адбывалася. Не хацеў, каб моладзь чакала, пакуль стане лягчэй. Але яшчэ больш не хацеў, каб яна ішла бараніць годнасць чалавека, які не даў радзіме за ўсё сваё жыццё нічога, акрамя гора, бязмернай ганьбы і казарменнага смуроду, за што цяпер і даводзілася плаціць крывёй. Яму хацелася чагосьці зусім адметнага, чаго не было яшчэ на зямлі, нейкай рыцарскай, адкрытай і шчырай размовы. Няхай нават сечы за справядлівасць, але такой, каб на ўсіх воінах былі юдэны, латы, што прыкрываюць толькі грудзі і таму выключаюць магчымасць здрадніцкага нападу са спіны. Ён лепей, чым хто другі іншы, разумеў, што ў гэты век марыць аб такім можа толькі слінявы ідэаліст. Раўнамернае, як год назад, жыццё ў Загоршчыне і Вежы цягнулася спакойна, у роздуме, спрэчках і разважаннях аб жыцці. На поўдзень, дзе ваявалі, пайшло з сухадольскага наваколля зусім няшмат людзей, і ў тым ліку малады граф Ілля Хаданскі. Выйшла ў яго нечакана. Яшчэ напярэдадні не думаў, але тут прыехаў, па дарозе ў Севастополь, у свой маёнтак Курылавічы 18гадовы прыгажун-гусар Мішка Якубовіч, адзін з спадкаемцаў удовага бацькі, што нядаўна адышоў у лона Аўраамля. Шчаслівы спадкаемца, не спадзеючыся на лепшае ў той касталомцы, куды меў трапіць, загуляў з усёй самаадданасцю гвардзейца і пацягнуў з сабою Іллю. Равеснікі пачалі піць і сваволіць. Магілёўскія камеліі, жанчыны з не зусім прыстойнай вуліцы ў Сухадоле, корчмы, рэстарацыі, гасцяванні ў суседзяў, дзе было шмат моладзі, нічога не прамінулі. Мішка карыстаўся поспехам. Па-першае, арэол героя і будучага пакутніка, па-другое, бліскучая форма, па-трэцяе, постаць і аблічча. Даўганогі, яшчэ не ўзмацярэлы, але плячысты, усмешліва белазубы, рашучы і дзёрзкі ў адносінах са слабым полам, аж да нахабства, не вельмі разумны, што ў вачах многіх жанчын з'яўляецца добрай якасцю, забіяка, шчодры п'янчук. Словам, кленчыць перад ім можна было, асабліва людзям з прыроднай мазгавой недастатковасцю.
Насваволілі яны з Іллёй вышэй меры. П'яныя намагаліся патрабаваць сатысфакцыю губернскага скарбніка. У таго была маладая палюбоўніца, і было вырашана, што няхай нават адзін з сяброў і наложыць галавою, дык затое другому будзе добра. Скарбнік пад маркай перагавораў аб дуэлі ледзь не здзейсніў падступны план завабіць сяброў да сябе ў двор і там, сіламі прыгонных, адхвастаць абодвух, як марцэліных сабак. Сябры ледзь прабіліся на волю са зброяй у руках, а потым, у гневе на хамства і недалікатнасць скарбніка, абзывалі яго пашахонскім графам і з кампаніяй сяброў 3 ночы запар ірвалі ля ягонага дома петарды. Потым, якраз на судны дзень, пусцілі ў сінагогу спайманую недзе саву, а дзверы моцна падперлі тоўстым калом. Паліцмайстар спрабаваў быў сунімаць іх. Яны, заплаціўшы задатак, прыслалі да яго на падвор'е труну, абабітую глазетам, і магільную пліту з гранітным крыжам, на якім было ўжо высечана ўсё, што трэба, акрамя года смерці. Паліцмайстар з гора запіў, а ўсе прынады склаў пад павець на сваім двары. Усё дзешавей абышліся. Потым губернскі град ім абрыдзеў. Пачалося павольнае прасоўванне на поўдзень, у Сухадол, спустошаныя корчмы, галас, смех і плач. Якубовіч па ўсіх вёсках, дзе былі цэрквы, даваў мужикам грошы, каб стаялі за весніцамі і кланяліся даўжэй, чым архірэю, пакуль п'яны картэж не знікне з вачэй. Дзяншчык ягоны, Пут, такі самы ёрнік, як гаспадар, толькі галавою ківаў, гледзячы на марнатраўства. Шаптаў пад нос: «Дурны, аж круціцца». У Сухадоле разышліся. Была пільная патрэба выпіць з афіцэрамі на гауптвахце. Узялі будынак абвахты, спаліўшы з надветранага боку пут і 4 фунты серы. Калі варта разбеглася, выцягнулі ачмурэлых калег з будыніны і ўмыкнулі іх у Курылавічы, дзе і пілі 3 дні. Там іх і заспеў Ісленьеў, што прыехаў у госці да вежы і, дачуўшыся пра свавольствы, паехаў сунімаць вісусаў. Прачуха надаў надзвычайнага і параіў, калі не хочуць высылкі, кінуць хутчэй ідылічнае развітанне з мілай радзімай і ехаць далей. Ілля Хаданскі, якому ўсё роўна не было куды падзецца, пайшоў з Якубовічам добраахвотна змагацца за айчыну, веру і гасудара. Тым усё і скончылася. А Ісленьеў пасля непрыемнай гэтай размовы паехаў зноў у вежу. Стары ўзрадаваўся. Алесь сядзеў трэці ў іхняй кампаніі. Толькі тыя сядзелі за сталом, папівалі каву і віно, а ён залез у самы зручны куточак, палажыў сабе на калені Дафніса і Хлою, такія рэчы за апошні час пачалі неяк застрашліва цікавіць яго, і то слухаў, а то і чытаў. А на вітражах вакол плылі дзівосныя птушкі, рыбы і крылатыя жанчыны. Яны свяціліся наскрозь, так, як ніколі не свецяцца звычайныя фарбы. Свяціліся гранатавым, жоўтым, апельсінавым колерам, як свецяцца на сонцы келіхі з віном. «Прыйдзі светы», — усміхаўся вежа. «Ну што яны, скажыце вы мне, граф, зробяць з тымі французамі ды ангельцамі?» А нічога. Румяны, як яблык, твар графа з яснымі вачыма і свежымі зубамі
быў грэблівы. Што ў іхняй галаве, акрамя гэтай брыдоты з савою ды п'янкі? От і я кажу. Скажите вы мне, хто тут мае рацыю? Тыя, што ідуць біцца, ці тыя, што чакаюць? І Сленьеў скасіўся на Алеся. Дзед зрабіў абуранае аблічча. Тут я і сам не ведаю, сказаў граф, пагладжваючы сівыя бакенбарды. Скажу толькі, што нас паб'юць усё адно, неадменна. Дрэнны, пусты чалавек добраахвотна пад кулі не пойдзе. Пойдуць лепшыя і загінуць, а іх і без таго не густа. Б'юць, сказаў дзед. Ой, б'юць. Наторкалі нас носам. Гэта ўсе разумеюць. Дазволілі ім пад Еўпаторыяй высадзіць дэсант, такі плацдарм аддалі. І гэтае злашчаснае паражэнне ля Альмы. Што мяне здзіўляе, дык гэта тое, што, даль Бог, няма чаго ім асабліва ганарыцца. Салдат наш смелы, безадмоўны, разумны. Лепшы за іхніх па трываласці, цярплівасці, сіле. Ды і генералы ў іх не лепшыя. Гэты іхні Сент-Арно. Ён хто? Шулер у былым, акторык, з усімі дрэннымі рысамі гэтай прафесіі. Дык у чым жа справа? А тое, што самы моцны салдат без хлеба, без зброі, без адпачынку, без волі, скора робіцца дохлай шкапай. І самая лепшая галава, калі на яе 100 дурняў, нічога не можа. Нахімаў, бедалага, як пакутуе. Чалавек з мужнасцю, з любоўю да радзімы, а розная поскуць, якую ўсё жыццё выхоўвалі ў спадзяванні на загад начальства, на старэйшага дзядзьку, яны з яго пасмейваюцца. Знайшлі ў чалавека загану, травіць ён у моры, хоць і адмірал. Ну, што зробіш, калі арганізм такі? Ён травіць, але з мосціка не сыдзе, справу да канца зробіць. Нельсон таксама травіў, сказаў Алесь. Праўда? Узрадаваўся граф. Ну, суцешыў. Я салдат, пасля паўзы, сказаў граф. Я іду, куды мне загадваюць. Але па сваёй ахвоце я б туды не прасіўся. Чаму? Спытаў дзед. Кожны лішні чалавек — гэта адтэрміноўка канца. Горай, думаеце, не будзе? Спытаў вежа. Горай быць не можа, сказаў граф. Хаця б таму, што кожнае новае цараванне спачатку на некалькі год адпускае гайкі, зарабляе сабе добрае імя, каб потым зрабіцца яшчэ горшым. Чулі мы гэта. Але ж некалькі год, сказаў Ісленьеў. Гэта вельмі важна. І потым амаль абавязкова амністыя. Значыцца, тыя, хто жывыя яшчэ, вернуцца. І я сустрэнуся са сваёй маладосцю. Вежа асцярожна падліў графу віна. Вусны старога сумна усміхаліся. Я сёння чуў прароцтва, сказаў ён. Прарочыў тут адзін лапатны Іеремія. Прасвішчуць яны Свістопаль. Нічога дзіўнага. 40гадовае дрэннае становішча ў арміі, амаль 30гадовае замоўчванне агульнай прадажнасці, слабасці, жорсткасці да простых, рабства. Усё было добра, падтакнуў вежа. Так ужо добра, што выявілася, пораху не было. Умелі хадзіць на парадах і не ўмелі па гразі. Заганарыліся. Усю гісторыю
думали наполеонаўскім капіталам жыць.